А вы бачили, як школьніца поставила ў тупік Владимира Караніка, магчымага пераемніка Лукашэнкі. Губернатор для нас как батька. Я рад. А вось і тое пытанне школьніцы кіраўніку Гродненшчыны датычна эўтаназіі. Все-таки определять, кому жить, кому не жить, это не наша функция. Как вы относитесь к смертной казни? На самом деле, Беларусь адзіная краіна ў Еўропе, дзе такое пакаранне з'яўляецца законным, нягледзячы на кучу даследаванняў аб неэфектыўнасці гэтай меры. Там, дзе дзяржаве дазвалялася адбіраць жыццё, колькасць цяжкіх злачынстваў не змяншалася. А вось цана памылкі судовай сістэмы такая ж, як і ў хірурга. смертная казнь применяется в исключительных случаях только к тем людям, где доказательство его вины подтверждено самыми современными, в том числе лабораторными тестами, и мы понимаем, что он, наверное, не остановится. Быць Караніку прэзідэнтам? Наверное.